У палату прадстаўнікоў унеслі законопроект аб змене закона ў пытаннях забеспячэння вайсковай бяспекі і абароны. Ім плануюць змяніць адразу 3 дзейныя законы аб абароне, узброеных сілах і ваенным становішчы. У прыватнасці праект прадугледжвае, што смерць цяперашняга кіраўніка краіны будзе лічыцца вайсковай пагрозай, а значыць, у сітуацыю мусіць умяшацца войска. Акрамя таго, узброеныя сілы змогуць рэалізоўваць прэвентыўныя захады дзеля нейтралізацыі вайсковай пагрозы. То бок Беларусь зможа напасці першай, калі палічыць, што існуе нейкая небяспека. Больш за тое, вайскоўцам могуць даць магчымасць умешвацца ва ўнутраныя канфлікты ў краіне і нават распачынаць гібрыдныя інфармацыйныя войны. Адпаведныя пункты таксама ёсць у законапраекце. Яшчэ некалькі пунктаў дакладняюць ранейшыя нормы пра абарону так званай саюзнай дзяржавы. Калі яго будуць разглядаць, пакуль не паведамляецца. Чарговая сесія пачнецца ў парламенце 16 верасня. Законопроект унеслі ў парламент адразу пасля неанансаванага раней візіту Лукашэнкі ў Расію мінулымі выходнымі і ягонай прыватнай сустрэчы з Пуціним на Валааме. І да нас далучаецца Вадзім Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету па абароне і нацыянальнай бяспецы. Вітаем вас, спадар Вадзім. Добрый вечер. Абавязкова мы абмяркуем і спынімся на кожнай з прапанаваных зменаў, амаль на кожнай, але пакуль хацелася б агулам запытацца, вось навошта для Лукашэнкі чарговыя вайсковыя законы, змены ў іх, ці гэта ўсё ж такі патрабаванне Масквы, на вашу думку? Я меркую, что это формализм, потому что давайте реально глядеть на рэчы. За апошнія некалькі дзесяцігоддзяў что замінала Лукашенко переступать праз любые законы, ломать конституцию, разгонять законные институции, как парламент белорусский, чи там Конституционный суд, ничего не замінала. В нашому випадку зараз ситуация еще горш, потому что в этой партии банковать уже будет не Лукашенко, а Кремль. Паслухайце, ну вось калі вы Кремль згадваеце якраз Пуціну, то вельмі важна, каб была адпаведная паперачка. Все мы памятаем, як пачыналася вайна супраць Украіны, акупацыя Крыму. Там таксама напярэдадні яны паўводзілі вось гэтае рашэнне, там, што там у іх Савет бяспекі Федэрацыі, нешта такое. Все-таки праз паперачкі. І вось глядзіце, наконт гэтых паперачак. Ёсць АДКБ, куды ўваходзіць Беларусь. І ёсць там таксама такая гісторыя, што трэба адзін адно абараніць, але там не працуе на прыкладзе Арменіі. Мы памятаем, калі пачаўся там вось апошні канфлікт з Арменіяй і Азербайджана, то ніхто не заступіўся тады за Арменію. Тут уводзіцца цяпер саюзная дзяржава, і калі напад на яе, напэўна, маецца на ўвазе найперш все-таки Расія, то павінен уводзіцца стан у Беларусі. І тут мы таксама маем прыклад гэтага нападу, гэта аперацыя, украінская аперацыя у Курскай вобласці Расіі, таксама у суседніх расійскіх абласцях. То, ведаючы вось гэтую любоў Пуціна да вось гэтых паперачак, каб былі вот гэтыя пастановы, ці азначае гэта, што цяпер якраз рызыка, што беларускія хлопцы пойдуць ваяваць на гэтую вайну якраз на баку Расіі, яна робіцца, прынамсі, больш такая рэальная. Так, відавочна, рызыка для беларускіх хлопцаў найбольшая. Вот згодна якой паперы Путін напал на Украіну. Ну да, можно там дойти до Рюрика, до Ленина, там, не ведаю, до Хрущева. Справа в том, что я кажу, в этой партии Рэй будет вести Россия и расставлять все кропки над «и». Лукашенко в выпадку адмовы от виконання стратегічного плана Путина, и он будет просто заменены, я не ведаю, что там з ним здариться. Это уже арсенал у Путина, мы ведаем, вельми великий. Беларускія хлопцы, якія зараз знаходзяцца ў збройных сілах Беларусі, напэўна, до конца еще не усведомляюць, якая пагроза над імі навісла. Таму што паглядзіце, як зараз воюе расійская армія в Украіне. Гэта савок, але трошки са сваімі зменамі. Так, там, яны фактычна в сучасных умовах, в умовах інтэрнэт-прасторы, там, скажем, гуманізацыі грамадства 21-го стагоддзя прымушаюць людзей ісці на самаглубшыя задачы, дзе страты асабовага складу дасягаюць 90%.
І людзі гэта ведаюць і все равно ідуць на гэтыя задачы. Так вось беларускія хлопцы, тыя, хто знаходзіцца ў збройных сілах Беларусі, іх могуць таксама далучыць да выканання прыкладна такіх задач. І не абавязкова, дарэчы, в бок гэта будзе скіравана Украіны, это можа быць і эскалацыя в бок краін НАТО, прыбалтыйскіх краін. Тут выпадала бы удакладніць, якой тады чакаць рэакцыю беларускае грамадства і войска, што праўда войска і ініцыявала нібыта гэтыя папраўкі. Аднак усё ж такі звычайныя беларусы, якія патрапілі ў войска, як гэта будзе адбывацца, як яны могуць рэагаваць, і уласна полк Каліноўскага, які на баку Украіны ваюе цяпер, ці гэта дазволіць яму неяк стаць на баку і долучиться до боротьби за белорусские территории? Чому пропаганда увесь час звертається то до полка Каліновського, то до білоруських доброохотників в Україні? Яны розуміють реальну небезпеку, і навіть у нас є найновші історичні приклади, наприклад, от сябар Лукашенки Асад, як стратив свою владу за 2 тижні в Сирії, в тим ліку дякуючи тому, що була створена альтернатива силовикам. Подобные режимы трымаются только на штыках. И калі з'яўляецца альтернатива в выглядзе, например, сирийская свободная армия, в которую перебегла значная частка войск Асада, и в розныя іншыя паўстанцкія групоўкі, гэта все створило перадумовы для того, каб режим рухнул вельмі імкліва, калі ему пришел час. И он бы рухнул еще падчас арабской весны в 2011-2012 году, але ж тады в ситуацию втрутилась Россия со своей стратегичной авиацией. И, как мы ведаем, бои уже тогда шли в столице Сирии. Каб не допомога Путина, у Асада давно бы не было влады. Тому мы показываем в Беларуси, белорусские доброохотники показали своим прикладом, что может быть альтернатива. И мы тогда еще робили звороты в 22-м году до белорусских збройных сил, что в выпадку, калі вам отдадут злочинный загад и погонят в Украину, в иншу Украину, то у вас есть техничная магчимость перейти на инший бок, ці там сдаться в полон, ці саботовать приказы зараз уже будет тяжко, потому что, еще раз скажу, яны уже, як кажуть, в Украине впровадили практику, деды воевали. То есть, вон посадка, всем наперед, сзаду заградотряд. Як казал Сталин, в советской армии страшнее бежать назад, чем вперед. Спадар Вадим, калі заговорили про добраахвотнікаў, то, напэўна ж, будзе сумленна спытаць і шырэй, што маюць рабіць увогуле дэмакратычныя сілы Беларусі, калі утрырываць, калі вось заўтра вайна непасрэдна пагрукаецца ў Беларусь і пацягнуць беларускіх хлопцаў у гэтую вайну, што дэм сілы на гэта? Таму што мы ведаем, што вось акрамя добраахвотнікаў, якія ваююць ва ўкраіне, былі прынамсі ініцыятывы і заклікі мабілізоўваць беларусаў у краінах вольнага свету. Магчыма, штосьці іншае робіцца, рыхтуецца, падзеліцеся з намі. Вядзецца пэўная падрыхтоўчая дзейнасць на некалькіх узроўнях. Першы ўзровень — это, безумоўна, прыняты шэраг дакументаў. Ёсць проста пакуль што рашэнне іх не агучваць, в тым ліку, каб не ствараць там залішнюю напружанасць ці паніку. Але ў нас уже распрацаваны план, што мы робім у выпадку эскалацыі. Я маю на ўвазе аб'яднаны пераходны кабінет. Там прапісаны вельмі практычныя крокі па кожнаму прадстаўніку. Значит, по наших замежных партнеров отбылись шэраг консультаций, конференций, на якіх мы просовываем идею, что европейцам варто задуматься над створением института замежных легионов, то, что зрабила Украина падчас паўнамасштабкі. Потому что в гэтым выпадку гэта даст магчымасць іншаземцам долучиться до збройного супраціву агрэсарам. Як показал той же досвід України, тысячи, а в выпадку в Европе, например, Польши, Литвы, я думаю, там будут десятки тысяч людей, которые приедут со всего свету, как боронить гэтые краины
нападу агрэсараў. Таму в этом выпадку знойдзецца месца і беларусам. Чему мы кажем про важность национального подразделения? Потому что национальное подразделение, такое, як існує, наприклад, в українській армії, полк Калиновского, яно показує яскравую альтернативу белорусским силовикам. Потому что все рекруты, которые, наприклад, прибывали в Украину, переважно больше шли в полк Калиновского. Зараз виходять люди з белорусских тюрем, мы общаемся з ними, і вони кажуть, нават побытовые злочинцы, криминальники, сидят и говорят, что неколи вот придет час, и нас придзе вызволить полк Калиновского. Ну, в певном сенсе тут рекламу дал сам режим, потому что, ну, мы ж ведаем, все гэтыя скандалы и спроба дискредитации добраахвотнікаў, якія разгонялись по белорусскому телебаченню, яны даюць і пэўны пазітыўны эфект. Нас ведаюць Беларусь. Што цікава, пашырылі спіс задач, якія выконваюцца таксама ў мірны час. Гэта папраўкі закона о збройных сілах, і там сярод пераліку гэта вырашэнне ўнутраных узброеных канфліктаў. Ну вось што трактаваць узброены канфлікт, неўзброены, напэўна, у сучаснай Беларусі можна па-рознаму, хаця не ведаю. Але якім чынам сюды прывязалі войска, на вашу думку, якую ролю яно тут будзе выконваць? Ці можам мы казаць тады пра нейкія вось пратэсты і дапамогу, падаўленне гэтых пратэстаў? Мне цяжка казаць пра імавернасць пратэстаў вот, в дадзенай сітуацыі, якая ёсць в Беларусі. Ну, мы ведаем, што арміі ўжо аддавалі злачынныя загады на падаўленне гэтых пратэстаў у 2020 годзе. Калі нешта падобнае адбудзецца у значна меншых, напэўна, маштабах, Лукашенко аддасць зноў такі загад, і ён не спыніцца, калі трэба будзе перад ужываннем агнепальнай зброі. Тут хутчэй нам трэба казаць пра тое, што беларусы ж маюць сваіх сваякоў, і гэта ж не некія там міфічныя беларусы ідуць служыць сілавыя структуры і в армію. І тут варта ўсё ж такі нейкую наладзіць камунікацыю, каб, па-першае, нашы хлопцы усведамлялі рэальную небяспеку, куды іх вядзе авантюра Пуціна і Лукашэнкі, а па-другое, каб яны прыкладна хаця б ведалі, што ім рабіць, калі ўсё ж такі іх будуць прымушаць. Вот інфармаванне, як нам дагрукацца, гэта яшчэ адна задача для сілавікоў, яе трэба вырашаць. І сілавікоў, і вайскоўцаў, да якіх, напэўна, варта звярнуцца, нагадаць, што для каго вы служыце? Беларускаму народу альбо злачыннаму рэжыму Лукашэнкі? Спадар Вадзім, дзякуй вялікі вам за сённяшнюю размову. Я нашым гледачам хочу нагадаць, Вадзім Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету па абароне і нацыянальнай бяспецы, быў з намі.